100 гадоў адзначае заўтра сістэма Міністэрства працы і сацыяльнай абароны Беларусі. Гэта свята ўсіх тых, хто свае сілы, веды, вопыт і ўвагу дараць людзям, якім асабліва гэта патрэбна. Векавая гісторыя пацвярджае: у прафесіі работніка сацыяльнай абароны сканцэнтраваны лепшыя чалавечыя якасці: міласэрнасць, чуласць, пачуванне, гатоўнасць адгукнуцца на чужую бяду. Упраўленне па працы, занятасці і сацыяльнай абароне райвыканкама некалі аб'яднала пад сваім дахам розныя арганізацыі. І цяпер яго службы займаюцца пенсійным забеспячэннем, сацыяльным абслугоўваннем насельніцтва, пытаннямі аплаты працы. Яны сочаць за забеспячэннем бяспечных умоў працы і яе аховай, развіццём сацыяльнага партнёрства, дэмаграфічнай бяспекі, садзейнічаюць занятасці насельніцтва. Упраўленне працуе непасрэдна з людзьмі. Наша задача, наша миссия – это создавать условия, оказывать помощь гражданам, нуждающимся в социальной защите, а также гражданам с ограниченными возможностями. Аддзел пенсій і дапамог тут адзін з самых важных. Працуюць у ім чатыры спецыялісты. Вольга Кузьміцкая і Ірына Баранкевіч — дзве калегі і адначасова дзве сястры. Вольга Васільеўна шчыруе тут намеснікам начальніка аддзела, а Ірына Васільеўна — галоўным спецыялістам. Рука аб руку ў адным кабінеце яны са жніўня мінулага года. Жанчыны прызнаюцца: калі побач блізкі чалавек, які заўсёды падкажа і дапаможа, спраўляцца са сваімі абавязкамі намнога лягчэй, а працу ў аддзеле хапае. Это назначение пенсий, это прием граждан мы осуществляем, также представители организаций. Ну, естественно, помогаем в сборе документов, если требуется, делаем какие-то запросы, также осуществление административных процедур. Это, ну, все виды детских пособий: и назначение, и у нас здесь, конечно, и рождение, и смерть, конечно, все здесь, и удостоверение пенсионное мы выдаем. У дзень спецыялісты прымаюць ад 10 до 15 чалавек. Апроч таго, за кожны з іх замацаваны больш за 3,5 тысячы пенсіянераў. І гэта далёка не ўся работа, якую яны выконваюць. Самое сложное, конечно, это работа с людьми. Поэтому люди приходят с разным настроением, и с горем, и с радостью к нам. Поэтому подстроиться под людей, не обидеть, не огорчить – вот это самое главное. Но в то же время наша работа живая, эмоциональная и интересная. Сацыяльная работа нялёгкая, яна патрабуе вялікіх душэўных сіл і не церпіць абыякавых і чэрствых людзей. Менавіта для іх, чулых і міласэрных, наступнае віншаванне з надыходзячым святам. Хочу выразить слова благодарности ветеранам, поздравить их с праздником, пожелать им крепкого здоровья и долголетия. Поздравляю своих коллег с профессиональным праздником, а также с наступившим 2019 годом и Рождеством Христовым. Желаю всем крепкого здоровья, успехов в работе, благополучия в семьях, мира всем и добра.